уласная поп-культура гэта пытанне дзяржаўнай бяспекі. Мне стала нецікава слухаць расійскую музыку. Казах, украінец, беларус, яшчэ нехта. Ребята, у вас сваё ўвогуле ёсць. Наступны крок гэта цалкам музыка, напісаная штучным інтэлектам. Артыст гэта інструмент. Ну мы ж не будзем патрабаваць ад гітары пазіцыі. Яны пракачваюць зусім іншыя мышцы. Ну, не гэтую, так? У беларусах, мне падаецца, вельмі шмат назапашанай агрэсіі. Ці існуе беларускі музычны густ? Чаму мы кепска верым ва ўласную сцэну? І ці заўсёды маўчанне мастака – гэта здрада? Сёння мы пагаворым пра музыку, але не пра хіты і не пра чарт, а пра тое, што музыка кажа пра нас саміх. Пагаворым таксама пра гвалт, як досвед, у якім мы жывем. Сёння мой госць – музычны журналіст і пісьменнік Александр Чарнуха. Короткое пытанне. Дразды – это самый популярный беларускі гурт сёння? Ну, не, конечно. Что ты маеш на увазе, калі кажаш беларускі гурт? Калі ў Беларусі беларускі гурт, куды б ён не паехаў, збірае поўныя залы, людзі ведаюць яго песні, спяваюць. Ну, гэта самы папулярны беларускі гурт у Беларусі, унутры краіны. Магу пагадзіцца і не пагадзіцца з гэтым. Мне падаецца, што калі б зараз іншы гурт мог сабе дазволіць збіраць нейкую пляцоўку, атрымаць проста гастрольнае пасведчанне, нават з тых музыкантаў, якія жывуць зараз у Беларусі, яны б сабралі больш залей, чым Дразды. Мне падаецца, калі б гурт Дразды быў настолькі паспяховы і настолькі там выходзіў на рынак з солдатамі, яго б Віталь Карпанаў проста не закрываў. Ну, яшчэ не факт, магчыма, яны зноў як-то адновяцца ў іншай іпастасі, ці ты думаеш, што гэта канец гісторыі? Магчыма, але навошта тады ўвогуле гэта ўсё закрываць? Ты разумееш, што калі гурт закрываюць і ўжо сольна вандруюць са стэндапам, гэта значыць, што гурт не настолькі прыбытковы, каб карміць музыкантаў, якія патрабуюць грукацяць лыжкай па талерцы і кажуць табе: «Віталік, дзе грошы?» Таму што, ну, мне падаецца, тыя залі, якія збірае гурт Дразды, і тыя умовы, у якіх ён збірае пляцоўкі, яны не даюць магчымасці зарабляць добрыя грошы, як гэта сабе ўяўляе Віталь Карпанаў. Ён вельмі прагматычны чалавек. Але феномен народнай любові, ён ёсць? Народнай любові ва ўмовах дэфіцыту. Мне падаецца так. Таму што гурт Дразды не зрабіў нічога надзвычайнага з тых часоў, як ён пачаў сваю кар'еру. Это тыя ж песні, зразумелыя песні, са зразумелымі мелодыямі, са зразумелымі тэкстамі на ўсе выпадкі жыцця для максімальна шырокай аўдыторыі. Але гэта было і там у 19-м годзе, і ў 18-м годзе. Я з ім размаўляў у 16-м годзе. Ён ужо быў даволі запатрабаваным, ну, прынамсі, на нейкіх там дзяржаўных карпаратывах і гэтак далей. То бок гурт Дразды заўсёды рабіў вельмі зразумелыя крокі да гэтай вось умоўнай народнай любові. Ну, з тым жа поспехам мы можам сказаць, што і гурт Сябры таксама папулярны, народнолюбімы і гэтак далей. Просто гурт Сябры гэта таксама вельмі прагматычная там мадэль паводзінаў. Ну, ён не будзе зараз ездзіць па нейкіх маленькіх залях, там на 100-150 чалавек, так, і збіраць іх. Таму што гэта калектыў, які не працуе там, напрыклад, пад флешку толькі. Так? Ой, маім аграгарадку 30 чалавек прыйшло на Карпанова. Мне падаецца, што проста гэта там чалавек колькі там, 10 на сцэне, ці нешта такое, як іх паставіш на гэтай сцэне. Там сцэнічныя касцюмы, лагістыка і гэтак далей. Тое самае з Драздамі. Умоўна кажучы, ну ты аб'ехаў адзін раз вось гэтыя ўсе аграгарадкі. Другі раз на цябе ўжо пойдзе столькі людзей. Трэці раз ходзяць у аграгарадку Дзераўное, Стапцоўскі раён, куды мае сваякі ездзілі, 3 разы, здаецца, яны збіралі салдат. Гэта класна з аднаго боку, таму што у людзей сапраўды зараз дэфіцыт вось гэтай зразумелай простай музыкі і не нейкай музыкі пад флешку, калі ты не разумееш, хто да цябе прыехаў, 3-й, 4-й, 5-й склад гурта Краскі ці нешта яшчэ, так? А калі да цябе прыехаў, ну, артыст. Ён кажа са сцэны нейкія зразумелыя рэчы, блізкія табе. Ён спявае нейкія песні, якія вельмі зручна падпяваць. Ён нават робіць гэта па-беларуску.
Ну і все круто. Але ты кажаш про гэта вельмі простае слово, вельмі зручная песня, это хутчэй з пазіцыі вышыні такое, што... Не, абсолютно. Я ніколі про гэта не казаў і не кажу з пазіцыі вышыні. Таму што мне падаецца, што гэтыя простыя словы, простыя рэчы, гэта тое, чаго бракуе зараз акурат у беларускай музычнай прасторы. Таму што няма вось гэтай мадэлі існавання індустрыі. Так, у нас ёсць андэграунд толькі. Андэграунд намагаецца фармуляваць нейкія складаныя ўсё ж такі месседжы, нейкія складаныя формы, каб проста быць адрозным ад 10, 20, 30, 40 гуртоў, якія прыкладна такую ж музыку граюць. Так? Гэта проста нейкая індывідуальнасць. А тут мы атрымліваем вось у па мерках індустрыі зразумелы поп-прадукт, які працуе на самых прымітыўных узроўнях, але гэта не кажа пра тое, што гэта нейкая дрэнная музыка. Яна проста працуе на іншых узроўнях. Ну, і акрамя таго, прыемна ўсведамляць, што людзі ў Доме культуры ці на нейкім там вяселлі ці на дзень нараджэння спяваюць або слухаюць, уключаюць такую музыку, якая гучыць па-беларуску, а не, напрыклад, Філіпа Кіркорава «Цвет настроення сіні», это ў лепшым выпадку. Ну, ты, напэўна, заўважыў, што ў Беларусі вельмі вялікі дэфіцыт пазітыўнай музыкі. Так. І проста няма музыкі для зразумелых танцаў, для зразумелай нейкай дыскатэкі, для зразумелага п'янага караоке. Каб ты просто пайшоў... Па Ўкраіне дзідзё ўключаеш. Так менавіта, таму што па Ўкраіне ёсць уласны шоу-бізнес. Больш за тое, краіна, дзяржава сама разумее, што уласная поп-культура – гэта пытанне дзяржаўнай бяспекі. Таму што калі не будзе уласнай поп-культуры, будзе нейкае іншае. На пустым месцы ўсё роўна нешта з'явіцца. Людзі будуць слухаць не сваё, а будуць слухаць чужое. Я ў мінулым годзе быў у Кіеве. Там у таксі дагэтуль гучыць шансон, нейкая там, ну, вось самы прымітыў кальянны рэп, але ўжо па-ўкраінску. І гэта вось тое, што разумее вось гэтая машына, якая вырушыць шоу-бізнес, што нам трэба ствараць сваё, каб былі грошы менавіта ў нашай дзяржаве, так? Каб гэтыя артысты плацілі падаткі ў нашай дзяржаве, каб яны працавалі на ўнутраны рынак, таму што гэта 40 мільёнаў чалавек. У нас гэтага ніколі не было. У нас все роўна гэта замяшчалася танным, неякасным расійскім прадуктам і замяшчаецца дагэтуль. Таксама вельмі просім вас падпісацца на наш канал, націсніце званочак, які вы бачыце на сваім экране, пішыце нам каментары, стаўце лайкі. Дзякуючы гэтаму нашае відэа змогуць пабачыць як мага больш людзей. Ну, ты згадаў пра тое, што калі б іншыя гурты атрымалі такое пасведчанне на канцэрты, то яны таксама збіралі поўныя залы. Хто? Ну, мы можам узгадаць там хлопцаў з Нізкіс, якія зараз, на жаль, знаходзяцца ў Беларусі ў вельмі неспрыяльных умовах. Мы можам узгадаць шмат гуртоў, якія я называць нават зараз не буду, таму што гэта можа быць небяспечна для іх, таму што, ну, навошта? Там ёсць і даволі папулярныя гурты, якія зараз прыпынілі сваю дзейнасць. Ну, ты нават давай возьмем з табой вельмі кантраверсійны прыклад гурт без білета, так? Ну што, хіба ён бы не збіраў зараз вялікія пляцоўкі, ён зараз дагэтуль знаходзіцца ў Беларусі, той артыст ірве сабе дупу, каб уседзець на ўсіх стулах магчымых і гэтак далей. Ну, збіраў бы ён пляцоўкі. Мне падаецца, людзі пайшлі, таму што, ну, яны ведаюць гурт без білета, яны ведаюць гэтыя песні, памятаюць іх, і гурт, ну, прынамсі, рабіў выгляд, што збіраў Мінск-арэну 2 разы. Ну, гэта ўжо таксама паказчык таго, што, ну, не зусім гэта гурт без аўдыторыі. Такіх прыкладаў шмат. І мне падаецца, што калі б гэтым людзям далі магчымасць працаваць у Беларусі, яны працавалі і працавалі якасна. Вельмі часта гавораць, што дыктатура яна абмяжоўвае творцу, таму што, зразумела, калі ёсць пэўныя там забароны, чалавек не можа напоўніцу раскрыцца, але з іншага боку, шмат такія рэчы адбываецца насуперак. Ці ў музыцы это так працуе ў Беларусі, што насуперак, як некаторыя кажуць, там таталітарнай сістэме, ну, напэўна, яна нейкая жорсткая аўтарытарная проста ў Беларусі, узнікае штосьці, што цябе цікавіць як музычнага журналіста? Дык уся гісторыя музычная беларуская, яна адбываецца насуперак. Ну, вось глядзі. Беларусь, я зараз вельмі часта пра гэта кажу, гэта наймагутнейшы феномен ва ўсёй усходняй Еўропе ў музычным плане. І ў мяне ёсць канкрэтныя доказы. У нас ёсць 2 ўласных намінанты на Грэмі. Назови іх, калі ласка.
Гэта Антон Мацулевіч, бубнач гурта IQ48, які намінаваўся на Грэмі за найлепшую хіп-хоп кампазіцыю. Яго галоўным канкурэнтам быў Кендрик Ламар. Вось ён зараз падпісаў кантракт з Sony Music і працуе па гэтым кантракце. А другі гэта Мікалай Скробат, саунд-інжынер, які намінаваўся на Грэмі за працу над альбомам Кані Уэста «Донда». Вось, калі ласка, гэта два беларусы, якія на сусветным узроўні паказалі, што яны вартыя ўсяго. У нас ёсць прыклады музыкантаў, якія граюць ці гралі ў сусветна вядомых гуртах. Гэта Павел Неўмяржыцкі, які граў у складзе гурта «Гоголь Бардэла» на працягу некалькіх год. Калі ласка, гэта дэманструе нам, што музыканты, беларускія музыканты цалкам вытрымліваюць канкурэнцыю і нават яе выйграюць. Менавіта з Беларусі найпапулярнейшы гурт з усёй усходняй Еўропы, я натуральна кажу пра «Маўчат дома», таму што гэта гурт, з якім зараз параўнацца у свеце ўсім так па папулярнасці не зможа ні расійскі гурт, ні адзін, ні ўкраінскі гурт. Гэта гурт з Беларусі. Калі ласка, Макс Корж гэта самы папулярны артыст ва ўсёй усходняй Еўропе. Тое, як ён прадае стадыёны, гэта проста вельмі яскравае сведчанне таго, што гэта артысты, які проста з вялікім велізарным адрывам проста найпапулярнейшы ва ўсёй усходняй Еўропе. У нас ёсць гурт «Саюз», гэта ўжо з нішавых гуртоў, якія запісалі зараз цудоўны альбом на беларускай мове, і ўжо палякі ў свае топы найлепшых альбомаў года іх уключаюць і кажуць: вось, гэта найлепшы польскі альбом 2025 году. Запісаны па-беларуску, так? Так па болей дыктатуры будзе больш добрай музыкі. Калі ласка, гэты альбом зараз гучыць на радыё KXP у Сіэтле. Упершыню беларуская мова гучыць на радыё KXP. Гурт Extermination Dismemberment, брутальны гурт Extermination Dismemberment зараз ганяе па сусветных гастролях. Выступае проста з нейкімі там мастадонтамі сцэны, падпісаны з тым жа лейблам, што і Cannibal Corpse. Гэта проста сусветны ўзровень. І такіх прыкладаў вельмі шмат. І гэта прыклады, якія адбываюцца насуперак. Гэта не там вынік працы нейкай там індустрыі. Так? Гэта проста спарадычныя поспехі беларускай музыкі. Мы толькі можам фантазаваць сабе, што было б, калі б гэта была нейкая сістэмная праца. Калі б у нас была індустрыя, якая працавала, якой былі б грошы, якая працавала і на ўнутраны рынак, і на знешні рынак. Мы б мелі проста сусветны феномен, які можна было б супаставіць з ісландскай музыкай, брэндам сусветным. Сігур Рос. Так, Сігур Рос, Гус-Гус, Бьорк, калі ласка, прыкладаў вельмі шмат. Але это што азначае, што калі б у Беларусі адбылася некая, ты кажаш пра стварэнне некага рынку, што пры гэтым тады згубіцца іншая справа, згубіцца насуперак. Што тады лепш? Каб музыка развівалася ўсё-такі ў свабоднай атмасферы, у якой яна развівалася ва Ўкраіне, напрыклад, там узнікалі таксама «Акіян Эльзы», Расія спявала па-ўкраінску этой песні, там яны былі вельмі папулярны. У Беларусі такого гурта не было. Я заўсёды глядзеў з такой заздрасцю на ўкраінцаў, што ў іх ёсць такія гурты, дзе постсавецкая прастора ведае і можа спяваць, ганарыцца. А з беларускіх такого не было. У нас у той час, мне здавалася, беларускі спявалі нейкія жартаўлівыя песні, кшталту там «Крамбамбуля» ці штосьці такое. Але Пеструбецкі. Вось калі ласка, адно выключэнне. У беларусаў былі нават рэпер Сярога, прасці Господі. Так. Я люблю казаць пра тое, што возьмем нават беларусаў, якія паехалі ў Расію і там зрабіліся зоркамі. Так гэта сведчыць пра тое, што беларусы выйгрываюць канкурэнцыю нават вось у гэтай краіне, дзе шмат грошай, дзе там ствараюць нейкі свой шоу-бізнес. Але калі паглядзіш на гэты шоу-бізнес, казах, украінец, беларус, яшчэ нехта, ребята, у вас сваё ўвогуле ёсць, у вас нават Б'янка, каралева рускага R&B, она беларуска. Пра што можна казаць? Моўна кажучы, вось гэтыя людзі, яны ж і былі, яны заўсёды былі папулярныя. Тая ж Б'янка, той же Сярога, ТТ-34 з металістаў беларускіх, напрыклад, возьмем, так? Гэтыя поспехі былі заўсёды. Проста ў іншы бок. Не на захад, а на ўсход. Ты называешь музыкантаў, которые робяць где-то поспехі за мяжой, а ўнутры самой Беларусі. Ты ж, напэўна, сочыш за нейкай статыстыкай на розных платформах. Што беларусы, як назовем так, нацыя, як народ, што яны самі слухаюць?
Слухай, ну вельмі шмат расійскага, але гэта заканамерна просто таму, што амаль усе сервісы абрэзаныя ў Беларусі, а тое, што піхае там Яндекс.Музыка на беларускі рынок, гэта натуральна абслугоўвае расійскія інтарэсы ў першую чаргу, таму што ім трэба стварыць нейкага артыста, накачаць яго гэтымі праслухоўваннямі і пасля паехаць па гастролях прадаваць яго, пакуль ён яшчэ там яго можна прадаць. 1-2 гастрольныя туры, гэта там максімум, гэта столь вось гэтага накачанага артыста, пасля, ну, халера з ім, зробім наступнага. Так працуе індустрыя, поп-індустрыя. Калі там нейкі артыст яшчэ і жыццяздольны, ён там больш за 5 год трымае там нейкую планку, ну, увогуле круто, можна зарабляць яшчэ больш. Таму, ну, беларусы, як і па ўсім свеце, слухачы вельмі інертныя. Яны забіраюць тое, што ляжыць на паверхні. Чалавек, які не цікавіцца глыбока музыкай, ён не будзе глыбока капаць. Ён будзе слухаць тое, што яму прапануюць. Па алгарытме працуе. А алгарытм, ён навучыўся ўжо працаваць з тым, што табе падабаецца. Ён табе падбярэ рэкамендацыі пад твой музычны густ, плюс-мінус. Ён табе проста прапануе менавіта такі саунд-дызайн, які ты ўспрымаеш. Наколькі гэта будзе цікава з творчага боку, гэта ўжо другаснае пытанне, таму што большасць з нас музыку слухае фонам. Для нас не цікава там глыбока капаць, разбірацца ў сэнсах ці ў нейкіх там класных партыях музычных ці нешта яшчэ. Нам трэба, каб гэтая песня трапіла нам у галаву, пасядзела там, каб мы просто хадзілі і прагаворвалі пра сябе, а пасля вылетала і залетала наступнае. Все, што нам трэба, ці фон для заняткаў нейкімі справамі, ці то спорт, ці то праца, ці нешта, ці нейкі просто там адпачынак. Ты згадаў пра Ісландыю. Я калісьці студэнтам першы раз паехаў у Ісландыю і убачыўся, там некія людзі стаялі каля начнога клуба, і мы пачалі размаўляць з імі пра музыку, і мы там прыехалі студэнты, которые захапляюцца Ісландай, і пачалі расказваць, што мы слухаем, напрыклад, там Сіг Рос нам падабаецца, а там былі нейкія хлопцы, яны пачалі закладаць пальцы ў рот, паказваць, што іх вынітуе да той музыкі, што вот System of a Down — это музыка, а ў Ісландыі нічога няма. У Беларусі ёсць такі падыход, што вот мы пастаянна будзем хваліць там, а сваё не заўважаць, калі оно вельмі крутое таксама. Ёсць, і мы дагэтуль, ну, я бачу просто шмат каментароў пра там, напрыклад, гурт «Маўчаць дома», што гэта ўвогуле не музыка, што гэта немагчыма слухаць. Ну, мы, канешне, радыя за хлопцаў, за іх поспехі, але слухаць гэта немагчыма, гэта нейкае гаўно, а не музыка ўвогуле. І я заўсёды здзіўляюся, ну, ребята, ну, тое, што вам гэта не падабаецца, не значыць, што гэта ўвогуле не музыка. Чаму мы ўсе лічым сябе экспертамі і людзьмі, якія здольныя рабіць гэтыя прысуды? Слухай, ну у музыцы это просто, калі ты слухаеш, табе падабаецца або не падабаецца. Калі яму падабаецца, там, не ведаю, Маша Распуціна, там, або там сучасныя якія выканаўцы, то цяжка сказаць, што не мае рацыі. Тут пытанне хутчэй пра тое, што вось, маўляў, гэта калька, гэта не нейкая другасная музыка, гэта ўсё спісана, гэта ўжо было ў Цоя, ці нешта яшчэ такое. Ну так прабачце, давайце пералічым з вамі ў 2026 годзе гурты, сапраўды аўтэнтычныя, якія нешта новае вынайшлі і не з'яўляецца калькай ужо прыдуманага шмат год таму. Прыкладна ўся музыка — гэта проста перапрацоўка старых ідэй. Таму што абмежаваная колькасць шмат не зробіш. Індустрыя ў крызісе. І гэта ўсе разумеюць. Наступны крок — гэта цалкам музыка, напісаная штучным інтэлектам, якая проста трапляе ў твой алгарытм паводзінаў. Умоўна кажучы, алгарытм падбірае для цябе проста напісаную штучным інтэлектам музыку, якая ў цябе фонам гучыць. Табе не трэба замарочвацца там, і не трэба замарочвацца індустрыі, таму што гэта танна. Да, мы не меліся пра там уже гаварыць, але недавно мне скінулі якраз некую песню у выкананні нібыта Білі Айліш, але гэта зроблена было штучным інтэлектам, і это была песня «Крылатыя качелі» з вядомага фільма савецкага, перароблена па-ангельску. Это гучала просто ідэальна. Мне падалося, што это просто натуральна Білі Айліш спявае. Я больш табе скажу, я недаўна з Сумай эксперыментаваў і папрасіў 3 чарапахі зрабіць так, нібыта гэта стадыённы амерыканскі гурт запісаў. Я паслухаў, сапраўды, вось калі б гэтая студыйная версія выйшла там у 90-х, яна б сапраўды гучала на стадыёнах.
І як гэта можа змяніць тады музыку, або это зменіць у будучыні, ці гэта проста тое самае, некаторыя казалі 100 гадоў таму, што тэлебачанне заб'е тэатр, кніжкі, напрыклад, а нічога не забіла насамрэч. Не, ну, гэта зноў жа праца з інертнай аўдыторыяй. Это праца з аўдыторыяй, якая спажывае ўсё па прынцыпе, вось яно зручна, яно ляжыць блізенька, за мяне ўжо падумалі, навошта мне думаць і прымаць гэтае рашэнне. Ну, будуць заўсёды людзі, якія будуць капаць, якім трэба будзе нешта глыбейшае, чым вось спрадукаваная з перапрацаваных ідэй музыка, так? Вось будуць людзі, якія будуць слухаць вось гэта, і гэта будзе часткай нашага жыцця, як і там фільмы. Мне падаецца, што большасць фільмаў, вось гэта, ведаеш, сцэнарны крызіс, які зараз адбываецца ў Галівудзе, ён проста справакаваў вельмі шмат неякасных сцэнароў. І мне падаецца, ну, у мяне ёсць такое падазрэнне, што нават 5-й сезон The Stranger Things он быў напісаны штучным інтэлектам. Таму што, ну, чалавек бы вось гэты сцэнарый папросту не напісаў. Там настолькі шмат нестыковак, нейкіх нелагічных момантаў і гэтак далей. Ён проста недапрацаваны. Штучны інтэлект піша вось менавіта сцэнары такой якасці. Скажы, калі ласка, існуе ж такое паняцце, як штучны густ? Ці ўсё ж такі яго прыдумалі снобы, каб узвысіцца над людзьмі, которых яны лічаць менш, не ведаю, інтэлектуальна развітымі, ці проста каб быць вышэй над іншымі? Слухай, ну, мне падаецца, што ўсё залежыць ад чалавека. Мы не можам генералізаваць гэта. Для кагосьці гэта сапраўды вельмі снобская пазіцыя. Проста каб сказаць, што, ну, ёсць людзі нейкай іншага гатунку, так, якія там проста не могуць успрыняць усю прыгажосць музыкі і гэтак далей. Для іншых гэта проста пытанне, ну, таго, што ты шмат год слухаў гэта, імкнуўся да гэтага, гэта частка твайго жыцця. І гэта нармальна, што для нейкага іншага чалавека гэта не з'яўляецца часткай жыцця, проста фон для нейкіх іншых справаў. І ты проста не можаш успрымаць музыку па-іншаму ўжо. Ты не можаш там проста адмовіцца ад усяго, што ты ведаеш, ад усяго свайго досведу, так, які ты перажываў, і сказаць, ну, нармальна, вось мне цяпер вось гэтая музыка таксама падабаецца. Не, ну табе не зможа спадабацца проста таму, што для цябе гэта сумна, надакучліва. Ты хочаш нечага больш цікавага для сябе, нейкае новае эмацыйнае перажыванне глыбокае. Вось і ўсё. Это не значыць, што ты ўспрымаеш іншых людзей, якія там слухаюць зразумелую музыку, як людзей іншага гатунку. Не, яны такія ж людзі. Яны могуць быць разумнейшыя за цябе ў іншых рэчах нашмат больш. Але тое, што тычыцца музыкі, дык класна, ну, для цябе гэта проста настрой, муд нейкі. Я таксама вельмі хацеў адарвацца пад нейкую пэўную музыку, як я адрываўся пад яе ў 18 год. Проста я не магу гэтага зрабіць, таму што, ну, яно ўжо не працуе так з маёй там сістэмай нервовай, з маімі гармонамі, нечым іншым. Ну, просто ўсё. Это ўжо кропка незвароту пройдзеная. Я просто прыгадваю такое відэа з клуба ў Гомельскай вобласці, дзе людзі там пад Новы год танцавалі каля елачкі. Не ведаю, ці ты бачыў гэты ролик, но просто людзі адпачывалі прыгожа пад нейкую расейскую музыку. Яны там былі в куртках, і за гэта жартавалі, пазней смяяліся, што вот людзі не распраналіся, магчыма, там клуб не падаграваецца. Але мне падумалася, што проста, ну, людзі файна адпачываюць, ім весела. І неважна, якая это музыка, калі яна дае ім вельмі добрыя флюіды, добры настрой. І потым з'яўляецца музычны журналіст Александр Чарнуха і гаворыць пра тое, што это, ну, это музыка не до конца такая, якая павінна быць. Я ніколі з асуджэннем да, я прыблізна кажу, што магло так быць. І калі ты бачыў нават мае выпускі Міністэрства сепультуры там пра бульбянога боўдзелу і гэтак далей, я ніколі не раблю нейкіх прысудаў. Ну, для мяне гэта частка нейкага там інтэртэйменту. Частка нейкай гульні, якую я гуляю за беларускай эстрадай.
нават калі я працаваў у онлайнеры, таксама дазваляў сабе нейкія там сцёбныя рэпартажы з песні года і нешта іншае, у якіх ну не прыкрытыя просто кпіны там з беларускай эстрады. Да мяне часта тэлефанавалі вось гэтыя прадстаўнікі беларускай эстрады і казалі, што вы панапісвалі, ну чаго вы мяне не зневажаеце. Я заўсёды задаваў пытанне, а давайте працытуйце мне калі ласка радочак, дзе я вас зневажаю. І яны не знаходзілі гэтага радочка. Праекцыях, магчыма, працавала, проста яны самі баяліся за сябе. Просто гэта іронія, але іронія зробленая такім чынам, каб чалавек адчуваў сябе ну, у нейкай там прыніжанай пазіцыі, толькі калі ён сапраўды так мяркуе, што ён чагосьці не здольны, ён чагосьці сапраўды там не заслугоўвае нейкай дадатковай увагі і гэтак далей. Ну, гэта проста люстэрка, у якое табе трэба зазірнуць і спытаць у сябе, а гэта можа быць праўдай? Калі не, то, магчыма, сапраўды ёсць нейкая праблема ва мне. Ну, і для мяне вельмі важна, каб былі розныя ўзроўні развіцця гэтай культуры. Гэта глеба. І глеба, яна пачынаецца менавіта з гэтых поп-культурных слаёў. Шмат хто думае, што менавіта з андэграунда развіваецца нейкая сапраўды папулярная культура. Але андэграунд існуе як супрацьстаянне вось гэтай папулярнай культуры. І гэтыя ідэі ствараюцца менавіта для таго, каб гэтае супрацьстаянне было. Поп-культура гэта зразумелы вельмі ўзровень, на якім проста людзі забяспечваюць свае базавыя патрэбы. Калі табе трэба нешта іншае, калі ты ўжо перайшоў праз гэты ўзровень, ты пачынаеш ствараць андэграунд. Ты пачынаеш ствараць нешта адрознае ад існавання вось гэтай поп-культуры. І андэграунд не можа развівацца паўнавартасна без вось гэтага поп-культурнага слоя. І мне падаецца, што на беларускі андэграунд у тым ліку існуе, таму што існуе беларуская эстрада. Таму што існуе рассейшчына. Без саладухі не было б андэграунда беларускага. Я ўпэўнены, што ну, калі утрыравана сказаць вельмі, то ну, менавіта так і ёсць. Дарэчы, сярод гэтай эстрады беларускай, которая выступае, я памятаю, господи, сваю маладосць школу, калі я ўключаў БТ, напрыклад, мне падавалася зараз, магчыма, мікрафон свой перарэжу, і яны все спявалі так аднолькава. Штосьці такое было, это нейкія музычныя дзяржаўныя ансамблі былі. Ну, хтось ёсць тут, напрыклад, сапраўды табе падабаецца. У кагось вялікі патэнцыял, або быў патэнцыял, і каб ты сам хацеў. Мне вельмі падабаецца Інна Афанасьева 90-х. Ну, это так. Ну, гэта просто фантастыка. Вось гэты першы альбом Інны Афанасьевай, «Варажба збудзецца, не збудзецца». Ну, гэта ж просто хіцяры. Яны мусілі гучаць адусюль. Ну, я памятаю, што збудзецца, не збудзецца і гучаў адусюль, таму што гэта быў суперхіт. Ну, мне падаецца, што вось Інна Афанасьева, яна заўсёды стаяла, ну, вось неяк асобна. Аня Шаркунова. Вельмі таленавітая спявачка. Вельмі класная, харызматычная, з класным рэпертуарам. Магчыма, яго трэба было нейкай яшчэ там больш зрабіць сучасным у бок, ну вось моднай нейкай там музыкі, не эстрады менавіта, а ўжо так, ну вось поп-музыкі якаснай. Гэта пытанне ўжо таксама густу. Ці спрацавала б яно ў Беларусі, таму што ну, у Беларусі музыка ўспрымаецца таксама адпаведна з нашым культурным кодам. Ну, я ўпэўнены, што якая-небудзь Тэйлор Свіфт без вельмі агрэсіўнай рэкламы не сабрала б Мінск-арэну ў Беларусі. Ну, я ў гэтым упэўнены. Для цябе это добра ці кепска, каб нічога не сабрала? Гэта нармальна. Просто таму, што ёсць артысты, якія проста ну, незразумелыя ў нас. Меладычна нават незразумелыя. Я не кажу пра тэксты, таму што мы слухаем шмат англамоўнай музыкі, але ўспрымаем музыку з яскравым меладызмам. Для нас гэта вельмі важна, таму што мы ўсё ж такі раслі ў нейкай такой прыпевачнай традыцыі. Так. Ну, гэта лёгка зразумець, калі мы там паглядзім на папулярных артыстаў. Ну, ты же Ляпіс Трубецкі. Калі раскласці, ну, прыбраць сэнсы і пакінуць толькі мелодыі і ўсё, як гэта зроблена, гэта проста прыпевачная традыцыя. Такая банальная прыпевачная традыцыя. Той же «Чорны бумер» Сярогі.
Ну, гэта ж просто перапрацаваная там некая дваравая песня, якая таксама з прыпевачнай традыцыі расце. І такіх прыкладаў вельмі шмат можна прыводзіць. Мы плавно подошли как раз до этого понятия. Ці у беларусаў ёсць музычны густ, который ты быў бы здольны акрэсліць недуць ці ў адным сказе, ці ў адным абзацы. На подставе вось гэтых вот тэорый пра прыпевачнасць музыкі, которую мы слухаем, беларусы, і на подставе таго, што беларусы слухаюць там і в Яндексе, або там где-то Spotify, або іншых розных платформах. Я ввогуле не люблю генералізаваць. Ну, амерыканцы просто кантры любяць, усе напрыклад. беларусы такія. Ну, не ўсе, але большасць. От амерыканцы кантры любяць, напрыклад. Не Слухай, паедзеш музыцы у кожнай машыне. Пытанне ў тым, што у амерыканцаў зусім па-іншаму працуе паняцце патрыятызму. І кантры гэта хутчэй не пра музыку, а праяву твайго патрыятызму і вось таго спрычынення да амерыканшчыны, разумееш? Ну, таму што гэты кантры, такі тыповы класічны амерыканскі рок, это ўсё ўпісваецца ў паняцце амерыкана нават. Таму што гэта вось менавіта пра тое, што Америка great. У Беларусі па зразумелых прычынах няма вось такога адметнага стылю і некага адметнага накірунку. Мы можам казаць пра нейкіх артыстаў асобных, якія там з'яўляюцца героямі менавіта ўнутранага рынку, так? Ну, умоўна кажучы, у Беларусі хутчэй за ўсё ведаюць Вольскага. Ну, прынамсі, людзі нашага з табой узросту, так? Я не кажу пра падлеткаў беларускіх, таму што гэта зусім іншая гісторыя. Там ужо зусім іншыя героі і зусім іншыя легенды. Вось. Але ўсё ж такі Вольскі гэта, ну, вось герой унутранага рынку, так? Міхалок гэта таксама там герой у тым ліку унутранага рынку, не толькі знешняга, якога ведаюць, ну, прыкладна ўсе, і песні ведаюць прыкладна ўсе. Але я не магу сказаць, што ну вось ёсць нейкая там спецыфічная плынь, якая папулярная сярод усіх беларусаў. Ну, шансон магчыма папулярны, на масава. Не. Асноўныя спажыўцы шансона гэта менты. Ну, мне падаецца, што у Беларусі гэта менавіта так працуе. Шансон гэта вялікі міф, што ён папулярны ў Беларусі, таму што ну, у нас няма нават шансанье суперпапулярных. Ну, Віцю Каліну мы не берём, таму што гэта ну, хутчэй такі трэш-персанаж. Назаві мне іншы прыклад беларускага менавіта шансанье. Калі б гэта было настолькі папулярна, эта ніша б яна не была пустая. У нас бы былі зразумелыя артысты, якія працуюць са зразумелай аўдыторыяй, але я не разумею гэтую аўдыторыю. Ты яе разумееш? Хто людзі, якія спажываюць шансон? Ну, магчыма, трактарысты, які-небудзь там кіроўцы таксі, людзі, которые шмат музыкі слухаюць, она такая бум-бум-бум едзеш, она вельмі зразумелая, все вельмі проста. Так для іх гэта проста нейкі зразумелы саунд-дызайн, які транслююць пэўныя радыёстанцыі. Так? І гэта пытанне радыёстанцыі, таму што ў нас знішчаны ўвогуле наратыўныя радыёстанцыі. На радыёстанцыі нішавыя, якія могуць ну, нейкі пэўны густ для пэўнай мэтавай аўдыторыі трансляваць. Так? У нас гэтага ўсяго няма. У нас усё зразумела. У нас все пад капірку, плюс-мінус з адным і тым жа музычным канцэптам. Ну, я, напрыклад, я у Беларусі не жыву больш за 20 гадоў. І калі я туды яшчэ мог ездзіць, і калі я ўключаў радыёстанцыі, або там дома седзячы ў бацькоўцы, там ў машыне нейкай ўключаў, мне падавалася, што ў Беларусі вельмі папулярная дыскатэчная музыка. Вот рэальна значнога клуба некага, дзе людзі танцуюць. Бо, напрыклад, у іншых краінах, дзе жыў ці жыву, это трошки не так. Там больш складаная музыка такая, маю на ўвазе, розная, а ў Беларусі вельмі дыскатэчная. Это калі пра наратыў па радыё. Ну, мне такое ўражанне. Ну, гэта пытанне да радыёстанцый, да музычных рэдактараў радыёстанцый, да таго, што яны транслююць. Я ведаю шмат людзей, якія казалі пра тое, што ну, мы там базуемся на нейкіх канкрэтных даследаваннях мэтавай аўдыторыі, у нас ёсць фокус-групы. Як гэтыя фокус-групы падбіраюцца, хто ўдзельнічае ў гэтых даследаваннях, якім чынам і якую музыку яны ставяць для таго, каб зразумець гэтыя густы аўдыторыі. Ну, я ніколі не разумеў гэтых падыходаў. І больш за тое, я ніколі не сутыкаўся з канкрэтнымі даследаваннямі, якія б дазволілі мне прааналізаваць. А можа, вы проста вось гэта не ставілі і вось гэта не ставілі. А можа, вы проста не даследавалі вось гэты сегмент рынку ці нешта яшчэ.
Таму я не магу казаць. Ну і плюс ты ж разумееш цудоўна, што беларускія радыёстанцыі таксама працавалі і працуюць у рэжыме кэнслінгу. Артыстаў, якія проста транслююць адрозную ад дзяржаўнай пазіцыю. Таму тут таксама трэба разумець, што мы не можам базавацца толькі на джаз-бізнес падыходзе. Я просто прыгадваю аўтарадыё старое Базана, которое вылучалася вельмі моцна з усіх радыёстанцый. Па-першае, надавалі вельмі шмат месца беларускай музыцы, і пры гэтым это радыё было вельмі папулярнае. Аказваецца, што можна было так жыць. Так паглядзі на хаця б БТ 90-х, колькі там было нацыянальнай музыкі, колькі там было беларускіх кліпаў, беларускіх нейкіх перадач, трансляцый рок-каранацый, там сюжэтаў з нейкіх мінскіх фестываляў і гэтак далей. Ну, то бок, гэта тэлебачанне, якое абслугоўвала унутраны рынак і стварала сваіх зорак. Я нездарма спытаўся пра гэты густ, таму што мне падаецца, што праз гэты густ можна як-то зразумець саміх сябе лепш. Напрыклад, калі мы ведаем, што там скандынаўская нордзік-нуарніка, іх кіно здымаюць дэтэктыўнае, там бясконца пра нейкія, выбачайце, гвалты, самагубствы ці проста забойствы, это нешта кажа пра паўночны стыль жыцця, або прынамсі пра іх свядомасць. Што наш густ, або прынамсі то, што ты ведаеш пра густ беларусаў, можа казаць пра нас? Зноў жа, я не магу сказаць, што можем сегментаваць. Па гэтым сегменце можна меркаваць пра нейкі характар усёй нацыі. Ну, нордзік, напрыклад, дэтэктывы, яны з'явіліся проста таму, што з'явіўся паспяховы прыклад. Серыял «Мост», які проста пачалі тыражаваць, таму што ён вельмі зайшоў аўдыторыі. І з'явіўся цэлы канцэпт, цэлы дызайн вось гэтага там скандынаўскага дэтэктыву. Проста праз паспяховы фармат. Але добра лёг на глебу таксама это. Так, ён добра лёг на глебу, але гэта проста абставіны так склаліся. Гэта не значыць, што ну ўсё, мы мусім паставіць крыж на гэтых людзях, яны ўсе такія. Тое самае з беларусамі. Мне падаецца, што ну вось зараз у нас вельмі папулярны постпанк, напрыклад, так? Ну вось гэта сусветны брэнд беларускі, метал беларускі, гэта проста сапраўды сусветны брэнд і вельмі шмат было гуртоў беларускіх металічных, якія былі папулярныя ва ўсім свеце. Ты ж Godstower, напрыклад. І цяпер тыя ж Extermination Dismemberment, ты ж Дым на Лотва зараз выступаюць на там таксама фестывалях еўрапейскіх. Ірдарат троху з іншай сферы гурт, але таксама паказвае, што можа быць вось менавіта фэнтэзійны беларускі фармат таксама запатрабаваны. Бачыш, гэта зусім розныя накірункі. Мне падаецца, што мы не канкурэнтаздольныя менавіта ў тым, што тычыцца поп-музыкі, проста таму, што ў нас няма столькі грошай. У нас няма гэтай індустрыі. Поп-музыка працуе толькі тады, калі ёсць шмат грошай, і гэтыя грошы эфектыўна выдаткуюцца на развіццё артыста. Всё. Гэта не столькі сама музыка, колькі вобраз, якія ствараюць там шматлікія спецыялісты, піаршчыкі, стратэгіі, СММшчыкі і гэтак далей, як яны распаўсюджваюць гэтую музыку. Мы ў гэтым плане не канкурэнтаздольныя, па-першае, таму што ў нас няма якасных спецыялістаў у гэтай сферы, па-другое, таму што ў нас няма грошай на гэтых спецыялістаў і на тое, каб проста усе соцсеткі гэтым артыстам проста заняць. Каб ён вось быў, вось глядзіце, гэты артыст, ён цяпер ваш любімы артыст. Гэта менавіта так працуе. А хто кароль ці каралева беларускага попу? Зараз? Напрыклад. Або хто заслугоўвае ім быць, я не ведаю. Ну, тут і падабаецца. Слухай, ну у нас няма вось менавіта такога паняцця, як поп-музыка. У нас ўсё ж такі нават поп-артысты, якія працуюць у зразумелым вельмі накірунку, гэта ўсё роўна інді-артысты. Ну, я не магу сказаць. У нас ёсць з однаго боку афіцыйная эстрада без нейкай рэальнай аўдыторыі. Просто яна афіцыйная, яна дазволеная, яна дзяржаўная, яна працуе для таго, каб абслугоўваць карпаратыўныя інтарэсы гэтай дзяржавы. Всё. Гэта яе асноўная задача. Яны нават не думаюць пра квітковыя канцэрты.
І ў нас з іншага боку ёсць індзі-сцэна, якая таксама не падмацаваная нейкімі магутнымі лейбламі, якія накачваюць гэта грашыма і пасля прадаюць. Ну, няма гэтай сістэмы. Таму пра нейкую поп-музыку, менавіта поп-музыку мы не можам тут казаць. Я б хацеў сказаць, што ну, Na'Vi Band гэта прыклад цудоўнага поп-гурта. Але гэта не поп-гурт, гэта індзі-гурт, які працуе са сваёй аўдыторыяй сам-насам. У яго няма пасрэдніка ў выглядзе лейбла нейкага, які проста робіць з гэтага гурта ўжо сапраўдную машыну па зарабленні грошай. Разумееш? Таму ну, няма пра што казаць. А вось той феномен, ну не этот феномен, во всякім разе ў сацыяльных сетках у трэце завірусіўся Алексей Хлястоў, так? Там 1000 лайкаў збірае, спявае ў сваім таксі, ён мусіць працаваць зараз кіроўцам, бо цяжка знайсці яму працу, хаця раней быў ну паспяховым спеваком такога, як мы заслужылі на беларускія меркі. Але гэта, скажем, папулярнасць больш сапраўды за музыкі, ці ўсё ж такі за нейкай пазіцыі, которую ён займаў, ён пацярпеў, канешне, з этой пазіцыі. Гэта не музыка і не пазіцыя, гэта ностальгія. Я просто заўважаю нават па выпусках міністэрства сепультуры, што лепш за ўсё зараз заходзяць выпускі пра артыстаў, які былі папулярныя ў 90-х, пачатку нулявых. Гэта проста ностальгія па нейкіх часах у Беларусі. Дастаткова свабодных яшчэ часах, па-першае, па-другое, па сытых часах, па-другое, не эмігранцкіх часах. Ну, складнікаў шмат. Але гэта частка нашай мінуўшчыны. Для кагосьці гэта дзяцінства, для кагосьці гэта там падлеткавы ўзрост, для кагосьці гэта маладосць. І вось гэтыя часы, калі ты ўспрымаеш усё, што вакол цябе нашмат яскравей, калі ў цябе яшчэ гармоны працуюць, як у маладога, і табе ўся музыка падаецца больш якаснай, больш цікавай, больш грунтоўнай. Вось яно цябе вяртае ў гэтыя ностальгічныя часы, менавіта так, як сталася з Алексеем Хлястовым. Натуральна, там быў трыгер. Трыгер – гэта тое, што ён зараз працуе ў таксі. Але гэта матэрыял з рубрыкі «Глядзіце, што з імі стала». Глядзіце, дзе яны цяпер. Ну, вось менавіта тое, што заўсёды збірала шмат праглядаў у нейкіх там журналісцкіх тэкстах, тое і зараз сабрала шмат праглядаў, але ўжо ў соцсетках. Ну, калі мы ўжо перайшлі пра нейкую там ідэалогію або пра згоды-нязгоды, ты кэнцэліш, напрыклад, мастакоў, маю на ўвазе і музыкантаў у тым ліку, калі яны не адпавядаюць, не ведаю, тваім нейкім унутраным каштоўнасцям, або, умоўна кажучы, пасля 20-го года, калі яны не выказаліся, ці выказаліся не так, для цябе мастак памірае тады? На шчасце, у мяне не было такога маральнага выбару. Па-першае, чаму? Па-першае, таму, што я яшчэ да 20-го году мінімізаваў проста колькасць расійскага кантэнту ў сваіх стужках. Мне стала нецікава слухаць расійскую музыку, таму што яе стала настолькі шмат неякаснай, таннай, другаснай. І проста гэта медыйны шум, які проста ў мяне ў вушах стаяў, што мне стала на фізічным узроўні дрэнна. Я вырашыў, што трэба з гэтым нешта зрабіць, памяняць, таму што мы тады ж проста зацэментаваліся ў расійскай прасторы настолькі, што абмяркоўвалі што заўгодна. Новы выпуск Дудзя, там, не ведаю, там Гонфлада ці нейкага іншага там новага рэпера, што заўгодна, што ніяк увогуле не ўплывае на цябе, на твою краіну, на твой лад жыцця, на твае музычныя густы. Гэта проста нейкі эмацыйны фон, прычым вельмі негатыўны, які ствараецца нібыта наўмысна. Я вырашыў сябе пазбавіць ад гэтага эмацыйнага фону. Таму цяпер я, калі там нехта зноў нешта ляпнуў, думаю, класна, я яго і так не слухаў. Но мне не трэба рабіць гэты маральны выбар. З беларускіх артыстаў мне таксама, нібыта не было такога, каб я некага перастаў слухаць, таму што ён нешта не так сказаў. Ну, мне просто асабістая, не трагедыя двухкосці. Людзі выбіраюць самі робіць свой выбар. У мяне сябар са школы, з которым я выхоўваўся ў дзяцінстве, і который лідар аднаго з беларускіх гуртоў унутры Беларусі, бюджэтных, так бы мовіць,
который спяваў пра Янку Купалу. Яго большасць творчасці па-беларуску. Это арт-група «Беларусы» Валеры Шмат. І пазней ён выходзіць на сцэну, спявае пра дыктатуру добра. І я не ведаю, мне пачынаецца вынос мозга, бо я не разумею, што адбываецца. І вот як ты параеш рэагаваць на такія сітуацыі, як знаўца музыкі? Я заўсёды кажу, рабіце так, як кажа вам ваше сэрца. Ну, я могу слухаць пра Купалу песню, а это не хачу. Тут няма правільнага адказу. Таму што ў гістарычным сэнсе творца застанецца творцам. Будуць жыць яго песні, увесь кантэкст, ён проста стане неактуальным. Ну, мы ж там не адмовіліся ад Вагнера ці нейкіх яшчэ кампазітараў, нягледзячы на тое, што некалі фон быў не вельмі спрыяльны для праслухоўвання творчасці гэтых музыкантаў, праўда? Ёсць вельмі шмат там рэжысёраў са спрэчнай пазіцыяй. Ёсць, ну, мы не перасталі слухаць Pink Floyd за Роджера Уотерса, напрыклад, правільна? Ўсё роўна ёсць музыка, ёсць пазіцыя чалавека, яна не заўсёды можа супадаць з тым, што транслюе гурт. Як яскравы прыклад, гэта Наутилус Помпіліус і Бутусаў, так? Ну, умоўна кажучы, яму пісалі тэксты, ён спяваў тое, што яму казалі. Ну, ён проста успрымайце яго як інструмент музычны. Ну, вось як гітара. Так? Ну, мы ж не будзем патрабаваць ад гітары пазіцыі. Навошта мы там ад Бутусава патрабуем гэтай пазіцыі? Ён уплывае на людзей. Аўтарытэт все роўна гэта людзі маюць. Яны потом где-то выступаюць. Для мяне, напрыклад, калісьці, яшчэ калі быў маладзейшы, калі Анатолій Ярмоленко выступіў з песняй «Слухай бацьку», для мяне это быў, як быццам бы я вырас у нейкім сэнсе, што падраслеў. Таму што я не мог паверыць, што чалавек, который, ну, у прынцыпе, спявае файныя беларускія песні, беларускую паэзію, і ён як бы такі ветлівы, заўсёды усміхаецца, але адначасова ён проста, ну, жахлівы твор і жахлівая рэч, як ён апраўдваўся пазней. Для мяне ў нейкім сэнсе ён тады памёр як мастак. Так глядзі, ты задаеш мне пытанне пра асобу. Так, не пра калектыў. Ну, пра асобу, хаця калектыў таксама спяваў. І Алеся там была. Не, я пра іншае. Калі мы кажам пра ўплыў пэўнага творцы на масы людзей, то гэта, канешне, можа быць небяспечна. Але гэта не мая асабістая справа. Мая асабістая справа – гэта ці слухаць, ці не слухаць, ці ўспрымаць тое, што кажа там чалавек у інтэрв'ю, ці проста слухаць песню, якую спявае гэты чалавек. І гэта моя асабістая справа. І я зараз табе кажу пра сваю асабістую справу. Тое самае тычыцца і творцы. Яго асабістая справа ці выказвацца, ці не выказвацца ўвогуле. І ніхто не мае права патрабаваць ад яго гэтага выказвання. Тое самае, ніхто не мае права ў мяне патрабаваць, каб я нешта не слухаў. Так? Калі я не згодны з пазіцыяй нейкага творцы, я магу апеляваць, я магу сказаць яму пра сваё расчараванне. Я магу проста прыбраць гэтага артыста са сваіх там плейлістоў ці нешта яшчэ. Але гэта маё таксама персанальная справа. Уся культура адмены, яна вельмі сляпая. Яна бачыць свет чорна-белым. Так, у гэтым свеце шмат адценняў. Ёсць рэчы, безумоўна, ёсць рэчы, як вайна ва ўкраіне, якія проста гэта чорнае і белае. Так? Мы можам апраўдаць любое або што тады. Тая самая расейская зорка, але калісьці была папулярна ў Беларусі Чечеріна. Так? Я недавно праглядаў фільм, дзе яна спявала саундтрэк. Ну, фантастычны. Я і памятаю тыя гады, фантастычны ты саундтрэк ацэньваў. А цяпер проста калі яна ездзіць там на фронт, падтрымлівае забойцаў, для іх спявае. Ну, я не магу тут шукаць шэрае. Ну, глядзі, а ці мы мусім забыцца ад гэтага песню «Мой рок-н-рол»? Ну, Би-2 правільна зрабілі. Яны проста запісалі гэтую песню на ноў з іншым выканаўцам. І ўсё. Таму што выканаўца... Правільна закэнцелілі. Гэта проста дэманстрацыя таго, што артыст – гэта інструмент. Гэта медыятар, праз якога ідзе музыка пэўная, так? І калі мне не падабаецца гэтая гітара, яна паламалася, напрыклад, я возьму іншую гітару і на ёй з гэтую партыю зраблю. Ну, таму што я падбяру сабе якасную гітару, якая будзе мець вельмі класны тэмбр, якая, магчыма, нават узбагаціць гэтую песню, зробіць з ёй нешта іншае. Я пра гэта кажу. Як успрымаць словы чалавека, слухай, мы часта
патрабуем ад нейкіх творцаў ці ад нейкіх вядомых людзей выказванняў па нейкіх момантах, у якіх яны нічога не разумеюць. Мы самі, нашае грамадства зрабіла са спартоўцаў, напрыклад, ад Сабаленкі пастаянна патрабуюць. Прабачце, гэта спартоўцы, яны пракачваюць зусім іншыя мышцы. Не гэтую, так? У іх іншыя задачы перад імі стаяць. Навошта ад іх патрабаваць выказвання па вельмі складаных пытаннях, якія проста ставяць іх перад маральным выбарам у першую чаргу, а па-другое перад інтэлектуальным выбарам. Потому что нам хочется жить у комфортным свеце, дзе побач з намі нашы саюзнікі, хаўруснікі, людзі з падобнымі поглядамі. І асабліва прыемна, калі ты чалавек, якога музыку ты любіш, напрыклад, ці кніжкі ты любіш, а потым высвятляецца, што проста это розныя полюсы. Так мы пераходзім да вельмі важнай тэзы. Гэта нашы праблемы. Окей. Хай этой праблемы гледачы вырашаюць. А я хацеў бы ад тэмы музыкі перайсці ўсё ж такі яшчэ пагаварыць пра літаратуру. Мы цябе прадстаўлялі на пачатку, як і журналіста, як і пісьменніка. І, дарэчы, это сугучна з тэмай гвалту, пра які мы апошнія 5 хвілін з музыкай разам пра гэты гвалт гаворым, людзей, которые яго падтрымліваюць. Твая кніжка «Гвалт» апошняя. Гэта апавяданне, можна сказаць, па ўзоры серыялу Black Mirror. І сапраўды, я прачытаў, сапраўды так ён ёсць. Але давай паговорым, каб таксама моцна не спойлерыць, само вызначэнне гвалт, чаму ты менавіта да гэтай тэмы прыйшоў? Гэта што, яна вырашае ўспрыняцце цяпер рэчаіснасці у Беларусі? Ці што ты хацеў праз гвалт паказаць? Слухай, тут усё прасцей, чым падаецца. У мяне проста назапасіліся апавяданні. Я зразумеў, што канцэптуальна выбудоўваецца менавіта тэма гвалту. Менавіта чаму? Проста таму, што гэта тэмы, якія мяне чаплялі ў той момант. Я бачу, што мне ёсць што сказаць, мне ёсць што напісаць. Мне ёсць пэўныя думкі, якія кладуцца ў нейкае мастацкае выказванне. Гвалт – гэта тое, што адбываецца вакол нас і ў нас саміх. І вельмі важная тэма, якую я проста хацеў данесці гэтай кнігай, што мы і ахвяры, і гвалтаўнікі адначасова. І ў гэтай кнізе, амаль у кожным апавяданні ёсць гэтая тэма. Калі проста паглядзець глыбей, крыху, чым проста напісаныя літары ў гэтых апавяданнях, то там гэтая тэма проста, яна ідзе чырвонай стужкай. Ты кажаш так, беларусы тады і ахвяры, і гвалтаўнікі самі людзі? Безумоўна. Там ёсць апавяданне пра так, я не ведаю, хто ён там, відаць, нейкі спецслужбіст ці міліцыянер, который рабіў сабе хвост і потым узляцеў, як бы ён сам цярпеў і сам катаваў. Это некая метафора да беларусаў такая? Мне было цікава проста пафантазіраваць, што за думкі, што за мары могуць быць вось у такіх людзей. Яны жывуць у вельмі змрочным, цёмным, чорным свеце, так? Ці ёсць там месца для мары? І што гэта за мара? Ты чытаў гэтае апавяданне і бачыш, што гэта нібыта нешта прыгожае, але метады ўсё роўна вельмі страшныя, якімі чалавек ідзе да гэтай мары. І да чаго гэтая мара яго прыводзіць, калі ён з'яўляецца проста часткай сістэмы. Сістэма не дазваляе марыць. Яна дазваляе табе ісці па вельмі прадказальным, вельмі зразумелым для самой сістэмы шляху. Всё. Але чаму тады мы гаворым пра гвалт, як некае вызначэнне беларусаў? Беларусы з іншага боку гавораць пра такіх добрых людзей, такія коцікі або поні, некаторыя суседзі нас так называюць, што мы нават калі пратэсты, мы там становімся на лавачку. А ты тут кажаш, што беларусы гвалтаўнікі. Таму што ў беларусах, мне падаецца, вельмі шмат назапашанай агрэсіі. Гэтая агрэсія, яна не праяўляецца адразу. Таму што у нас няма інструментаў для таго, каб гэтую агрэсію праяўляць вось так, звонку. Яе заганялі некалькі стагоддзяў проста ў глыбіню нас, каб яна вось там, гэтая чорная агрэсія, вось гэты чорны гвалт раз'ядаў нас знутры. І, натуральна, мы былі коцікамі ў 20-м годзе, таму што нам сказалі, па-першае, быць коцікамі. Такі быў план быць коцікамі, праўда? А па-другое, які ў нас яшчэ былі варыянты?
У беларусаў там няма, па-першае, зброі у нейкім вольным распараджэнні, так, гэта не Украіна, напрыклад. У беларусаў няма нейкіх ні інструментаў, ні механізмаў, няма нейкай там механізмаў самаарганізацыі, нічога. Гэта проста, ну вось, розныя людзі з розных сфер разам апынуліся ў адным месцы. Гэта не адзіны механізм. Это просто людзі, якія адзін з адным знаёміліся на вуліцы і даведваліся, што я пра цябе думаў, што ты паскуда нейка, ты нармальны. Ну вось бачыце, ну мы з суседзямі сваімі незнаёмыя былі, таму што суседнікі, сусед. А што я да яго пайду? А чаму беларусам, я так назіраю, так цяжка прымаць менавіта пра тое, што беларусы могуць быць агрэсіўныя? Я прыгадваю 20-й год, першыя там дні, першыя кадры, калі міліцыянты ці там, не ведаю, унутраныя войскі дубінкамі лупілі шкло ў машынах, разбівалі, і каментары там сотні тысячы. Это не беларусы, это 100% расейцаў прыслалі. Людзі нават не да канца могуць уявіць, хто вакол іх можа жыць. Можа, сапротам нейкая паскуда жыве. Чаму няма такога ўспрыняцця? Таму што мы ўсё роўна, разумееш, тут пытанне ў тым, што мы жывем у нейкіх такіх вельмі закрытых кам'юніці. І ў гэтых закрытых кам'юніці ты нібыта ведаеш усіх. І ты думаеш, гэта ж не гэты чалавек, якога я там у адну краму хаджу, раблю нейкія адны і тыя ж рэчы. Не, гэта, напэўна, нейкі чужы. Гэта не з майго наваколля, умоўна кажучы, чалавек, так? Гэта ўсё адбываецца менавіта таму, што мы нібыта вось вельмі закрытымі кам'юніці жывем. Не ўпускаем чужых людзей да сябе, мы не знаёмыя з гэтымі чужымі людзьмі. Мы не хочам пашыраць кола сваіх знаёмых. Проста таму, што для нас гэта там іншая тэрыторыя, там чужыя людзі, і яны могуць рабіць нейкае там нешта дрэннае. А мы у сваім кам'юніці не можам, таму што гэта селекцыя сапраўдная. Мы ўсё жыццё адбіралі гэтых людзей, каб з імі стасавацца. І ты ж ведаеш, наколькі ў беларусаў да нейкіх незнаёмых людзей першапачатковы недавер. Яны ніколі не раскрываюцца. Ты паспрабуй ад беларуса нейкі смолток атрымаць хаця б на вуліцы. Для яго там, мовна кажучы, для мяне нават шокам было, калі я першыню прыехаў у ЗША, і там проста ты там у краму нейкую заходзіш, і проста нейкім інактам, як твае справы, а што ты тут выбіраеш? Такі, табе якая справа, што я тут выбіраю, алё. Там за 5 хвілін могуць пра сваякоў сваіх расказаць, пра ўсю лінію сямейную. Это мы себе так оцениваем. Я ведаю людей из России, которые проезжали праз Беларусь, и мне позднее рассказывали, что я не могла поверить или не мог поверить, что в Беларуси такие коммуникативные люди, там спынились на заправце, там адразу все со мной говорят. Но это, магчыма, з іх перспективы просто российской. Там ввогуле свая атмосфера. Там столькі вось гэтай агрэсіі. І сістэма пабудаваная такім чынам, калі ты не накраў шмат грошай, то ты ніхто просто ў гэтым свеце. Сама сістэма цябе выштурхавае просто. Там у кнізе ёсць апавяданне, напрыклад, пра вырваны язык. Тут зноў жа, каб не спойлерыць цалкам усё, но просто чалавеку вырываюць язык. Не будзем больш гаварыць там пра прычыны, але можа ты скажаш проста, я ведаю, што это паводле жывога матэрыялу фактычна пісалася гэта апавяданне. Там не паводле жывога матэрыялу само апавяданне пісалася, там ёсць фраза. Само апавяданне называецца «Дядя і тётя сидели в тени деревьев». І калі не ведаць кантэксту, гэтая фраза падаецца не зусім асэнсаванай, але ў ёй шмат сэнсу, таму што я вучыўся на журфаку БДУ, і ў нас выкладаў прафесар Іўчэнкаў медыярыторыку. Яго ўсе калегі называлі чорт кульгавы, а нехта нават аднойчы накрэмзаў на стале Іўчэнкаў мярзота. І ён пасля ўсю лекцыю тлумачыў, што Іўчэнкаў мярзота, нават паслухайце, гэта не гучыць фанетычна. Што гэта такое? Іўчэнкаў мярзота. І «Дядя і тётя сидели в тени деревьев» – гэта фраза, якую ён вучыў студэнтаў, каб яны вымаўлялі яе без дзекання і цекання. Правильно, без беларускага налёту. Акцэнту, без налёту. Рабілася гэта нібыта з мэтай паказаць адрозненне мову, але калі ў цябе рэчавы апарат проста непрызвычайны да такога вымаўлення, навошта табе гэта? Окей, я ведаю, што такое дзеканне і цеканне і чым яно адрозніваецца ад нейкага там маскоўскага вымаўлення, так? Але навошта мне гэта? Самому рабіць.
со сваім ртом. Ну вось. І Іўчэнкаў гэта чалавек, праз якога адлічылі з журфаку майго аднакурсніка Франака Вячорку. Ён не здаў адзін з іспытаў, а Франак, калі нехта вучыўся з гледачоў на журфаку, ён ведае, што туды складаней паступіць, чым там вучыцца, і іспыты здаюцца вельмі проста. Франак быў далёка не самы дурны студэнт. Зашоў шэраг кардынал беларускай палітыкі, зараз яго называюць. Так, не самы дурны студэнт на нашым курсе, я ў гэтым упэўнены абсалютна, таму там была менавіта такая гісторыя. Ну вось, і гэта такая пасхалачка для прафесара Іўчэнкава з майго боку. Ну, а як ты кажаш, што ў беларусаў як бы не прапрацавана гэтая агрэсія, або там не выказаная, не праяўленая, а як яны павінны праявіць? Слухай, на бок схадзіць? Ты глядзеў серыял «Sex Education»? Так. Там ёсць цудоўны момант, калі усе гэтыя школьнікі, у якіх назапасілася вельмі шмат гаўна ўнутры, яны ідуць на нейкі там свалку старых аўтамабіляў ці нешта такое, і проста пачынаюць бітамі лупіць па гэтых тэлевізарах старых, па нечым яшчэ разбіваць гэта ўсё. Проста ідзіце ў бяспечнае месца і рабіце са сваёй агрэсіяй ўсё, што заўгодна. Крычыце, плачце, бейце, што заўгодна. Проста каб ад гэтага не цярпелі іншыя людзі. Таму што, на жаль, у нас гэтая агрэсія ў самы неспрыяльны момант яна выплёскваецца у публічную прастору, і калі мы з табой абодва актыўныя карыстальнікі Фейсбуку, мы можам бачыць, што там адбываецца звычайна у публічнай прасторы, таму вось. Там людзі не бачаць аднаго, так прасцей пра агрэсію сваю праяўляць. Менавіта. Для таго, каб праявіць правільна сваю агрэсію, таксама трэба выходзіць з зоны камфорту. Там еще есть апавяданне, которое, правильно, не натхнёнае, але ў пэўным сэнсе, натхнёнае. Таксама гісторыя твоей мамы, которая трагічна памерла ад раку. Раскажы таксама пра гэты эпізод. Гэта быў адзін з самых складаных момантаў у маім жыцці, таму што спачатку я даведаўся пра анкалогію маёй маці, і яна ляжала ў Бараўлянах у аддзяленні хіміятэрапіі. І тады я ўпершыню увогуле сутыкнуўся менавіта на ўласныя вочы з сістэмай беларускай, таму што чалавека проста выпіхваюць, яму не аказваюць ніякую дапамогу, проста яго пракапалі, мая маці не хадзіла сама, і трэба было проста прывезці ў аддзяленне хіміятэрапіі, пракапаць хімію, а пасля забраць на машыне зноў дадому, каб яна там ляжала, і нібыта ў яе паказчыкі крыві ўзнаўляліся. На самой справе гэта робіцца для таго, каб чалавек проста спакойна памер дома і не псаваў статыстыку бараўлянам. Гэта зразумелая сістэма. Больш за тое, кожны дзень я проста начаваў на канапе, маленькай такой скураной канапе у аддзяленні хіміятэрапіі, таму што маці сама не магла схадзіць у прыбіральню, і санітарка не прыходзіла ніколі. Давалі шакаладкі, моўна кажучы, але колькі там гэтых хворых і колькі санітарак. Яна спіць сабе спакойна. І вось проста маці мне тэлефанавала, калі трэба было, я сярод ночы яе проста выводзіў у прыбіральню. Паралельна ў мяне адбываліся суды. Я тады працаваў буйным медыа і напісаў гісторыю дзяўчыны, якая пайшла ў медыцынскі цэнтр. І яна была ўпэўненая, што не своечасова паставілі дыягназ, таму што яна нараджала дзіця ўжо на 4-й стадыі анкалогіі. І прыйшла з гэтым у рэдакцыю, таму што перад ёй нават не выбачыліся. Я напісаў гэтую гісторыю, і доктар, да якога яна хадзіла, адпаведна з фонам у выглядзе гэтай медыцынскага цэнтра, падаў у суд на мяне і на медыа, у якім я працаваў, а суд зрабіў суадказчыцай гэтую дзяўчыну, яна вымушана была на 4-й стадыі хадзіць на ўсе судовыя паседжанні. І паралельна пачала працаваць
іронія лёсу, таму што высветлілася ўжо ў працэсе, калі ішлі суды, што менавіта гэты доктар рабіў 20 год таму аперацыю маёй маці і фактычна выратаваў ёй жыццё. Вось. Ну, вось і я прачынаўся ў аддзяленні хіміятэрапіі, ехаў у гэтыя суды судзіцца з гэтым доктарам. У выніку суд апраўдаў мяне і медыа, у якім я працаваў. Спачатку не стала маці маёй, праз месяц прыкладна дзяўчыны. Суды працягваліся, скончыліся нічым для медыцынскага цэнтра і доктара. Ось, і шмат год я пра гэта ўвогуле не мог размаўляць. Натуральна, гэта была адзін з самых цяжкіх і складаных момантаў у маім жыцці. Ну і вось у выніку гэта ўсё проста вылілася ў мяне ў адзін рэальны дзень у аддзяленні хіміятэрапіі. Гэта непрыдуманая гісторыя. Гэта адбывалася на самой справе. Гэта быў адзін з самых цынічных, самых жорсткіх момантаў, якія я бачыў у сваім жыцці, калі у чалавека вось такім чынам, такім цынічным чынам адбіраюць веру. Самае галоўнае і адзінае, што ў яго застаецца ў жыцці. Кніга народжана з власнага болю, таму я раю ўсім нашым гледачам таксама знайсці і прачытаць. І тады напрыканцы, каб завершыць все ж такі з такім стваральным і натхняльным, парай, калі ласка, мне, нашай таксама аўдыторыі, адну беларускую кніжку і адзін гурт музычны, ці адну песню. Давайте пра новае. Мне вельмі спадабаўся альбом гурта «Рэлікт», які вось выйшаў зусім нядаўна. Фантастычны альбом, хлопцы вялікія малайцы. Яны заўсёды робяць музыку з такім уласцівым ім перфекцыянізмам. І новы альбом варты таго, каб яго паслухаць. Ён называецца «Рамантызм». Шукайце на ўсіх стрымінгавых пляцоўках, ён ёсць. Калі любіце такую музыку накшталт Тул, але з беларускім акцэнтам, з беларускім каларытам, то гэта менавіта тое, на што варта звярнуць увагу. З беларускіх кніг... Слухай, давай так, я параю одну беларускую, одну не беларускую, але ў беларускім перакладзе, таму што я недавно скончыў першую кнігу сваю па-польску. Гэта кніга Шчэпана Твардоха «0». Яна ёсць ужо ў беларускім перакладзе ў выдавецтве Янушкевіч. Гэта вельмі такая жорсткая, але вельмі шчырая кніга пра вайну ва ўкраіне вачыма польскага найміта, які ваюе там. Вось. І гэта вельмі цікава, раскрывае польскую оптыку на падзеі ва ўкраіне, але наколькі я ведаю, Шчэпан Твардох ён сам збіраў гуманітарку і вазіў яе ва ўкраіну неаднаразова. Ён шмат праводзіў часу ва ўкраіне, размаўляў з вайскоўцамі, таму гэта не проста нейкія там фантазіі польскага пісьменніка, які сядзіць сабе ва ўтульным кабінеце і піша, а гэта дакладна напалову дакументальныя нейкія рэчы, якія апісаныя пісьменнікам, які бачыў усё на ўласныя вочы. Вельмі раю. Не вельмі зайшло. Варта прачытаць у арыгінале, але калі у вас польская не вельмі, то чытайце па-беларуску ў выдавецтве Янушкевіч. Вось. І з беларускіх кніжак я ўсім безумоўна раю чытаць «Па што ідзеш, воўча». Гэта адна з самых маіх моцных уражанняў у беларускай літаратуры. Вельмі шчыльны тэкст, вельмі яскравы тэкст і вельмі таленавіты тэкст. Я разумею, чаму спадарня Святлана пісала гэты тэкст столькі гадоў. Ён сапраўды, нягледзячы на аб'ём, настолькі шчыльны, нібыта ты прачытаў там трохтомнік. Абсолютно. Карацей, чытаць, слухаць і глядзець. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй за размову.